На 9-й дзень пасля праваслаўнага Вялікадня ў Беларусі адзначаецца радаўніца, дзень памяці продкаў. Найбольш поўна эта традыцыя захавалася менавіта ў беларусаў, таму ў 1991 годзе гэты дзень стаў афіцыйным выходным. Ёсць старая прымаўка: на радаўніцу да абеду пашуць, пасля абеду плачуць, а ўвечары скачуць. То бок раніцай людзі займаліся гаспадаркай, пасля ішлі на могілкі, а вечарам сваякі збіраліся за святочным сталом. Звычайна напярэдадні радуніцы прыходзілі на могілкі, наводзілі парадак, прыбіралі смецце старое, лісце і гэтак далей. А ўжо ў аўторак пасля абеду ішлі на могілкі, неслі з сабой ежу, гарэлку, звычайна яйкі чырвоныя былі і звычайна была куцця. Традыцыя патрабавала, каб колькасць страў, прынесеных на могілкі, была няцотнай. На жаль, некаторыя звычаі знікаюць разам з вёскамі і іх жыхарамі. Размаўлялі, сустракаліся з іншымі, бо былі некаторыя прыходзілі з іншых вёсак на нашы могілкі. А сёння у той вёсцы засталася толькі адна карэнная жыхарка, якой больш за 100 гадоў. А ўсе астатнія дзеці, унукі і праўнукі прыязджаюць на могілкі сваіх родных ужо ў дзень, звычайна ў дзень раданіцы, спачатку прыбіраюць могілкі. І таксама, як і раней было, што і прыносяць туды і гарэлку, хто выпівае, пакідаюць гэта ў чарках, наліваюць, як быццам бы гэта для нябожчыкаў, хаця ніхто не ведае, калі і хто іх гэта выпівае. У некаторых рэгіёнах, дзе пераважала каталіцкае насельніцтва, радаўніцу не адзначалі. Там продкаў ушаноўвалі ў іншыя дні. У нас традыцыі адзначаць радаўніцу не было, это быў каталіцкі раён, і вясной адзначаліся крыжовыя дні. Калі перад святам не быў шэсця, 3 дні, панядзелак, аўторак, серада, вёска збіралася на могілкі, дзе разам маліліся, магілы ўжо перад гэтым былі прыбраныя. На жаль, гэта традыцыя у канцы 80-х перарвалася, таму што памёрла тое насельніцтва, якое памятала эту традыцыю. Але пасля таго, як радаўніца стала афіцыйным выходным днём, традыцыю прынялі ўсе беларусы. Вольны дзень больш дазваляе людзям наведваць магілы сваіх блізкіх. Ужо як у дзяржаве ўвялі выходны дзень на радаўніцу, то сталі людзі прыязджаць на могілкі менавіта ў гэты дзень. На маёй радзіме выпіваць на могілках не было прынята. Калі паміналі чаркай, то выходзілі за агароджу. Праваслаўная царква таксама не падтрымлівае распіццё алкаголю на могілках, але народная традыцыя аказалася вельмі жывучай. Нават узмацнілася за савецкім часам. Хто ў жыцці незалежна ад свята напіваўся, да яго і ставіліся так, як напіўся, што зробіш ты, это такі чалавек. А хто не піў, той сімвалічна мог выпіць і паразмаўляць добра. Нармальна людзі ставіліся да гэтага. Сёння вясковыя могілкі выконваюць яшчэ адну важную функцыю. Зараз гэта ўжо могілкі сталі месцам спаткання жывых, якія засталіся, якія прыязджаюць да сваіх родных. Так адбываецца ўжо 4 дзесяцігоддзі ў чарнобыльскай зоне, дзе вёскі апусцелі і сустрэцца паміж сабой людзі могуць толькі на могілках. На жаль, вясковы краявід Беларусі ўсё больш нагадвае чарнобыльскую зону, вынік шматгадовага панавання Лукашэнкі. Такім чынам, вясковыя могілкі сталі месцам, дзе збіраюцца людзі 2 разы ў год, это на дзяды і на радаўніцу, якія нарадзіліся ў гэтай вёсцы, але жывуць у розных гарадах, часам у розных краінах. Радаўніца і дзяды сталі такой нагодай сабрацца гэтым людзям разам, бо вёскі паступова знікаюць і застаюцца толькі могілкі. На жаль, такое жыццё. Дарэчы, асеннія дзяды таксама былі прызнаныя дзяржаўным святам, але ў 1998 годзе згубілі статус выходнага дня. Гэта выглядае як своеасаблівая помста Лукашэнкі апазіцыі і асабіста Зянону Пазняку, бо на дзяды ладзіліся шэсці ў курапаты. Замест гэтага Лукашенка зрабіў выходным днём 7 лістапада, гадавіну кастрычніцкай рэвалюцыі. Гэтае свята ўжо не адзначаецца нават у Расіі. І ў Беларусі яно таксама сыдзе ў нябыт разам з эпохай Лукашэнкі. Зміцер Лупач, Нехта плюс.